Як веры і вернасці сплаў, пад небам радзімы высокім, прыстанішчам святасці стаў касцёл Святой Тройцы ў глыбокім. Гэтыя радкі з верша Ганны Пяткевіч адлюстроўваюць выключную ролю, якую адыграў у гісторыі глыбачанаў і горада Глыбокае касцёл Святой Тройцы. Ён быў пабудаваны ў 1639 годзе з дрэва на сродкі фундатара Іосіфа Корсака, а пазней адбудаваны з цэглы і асвечаны біскупам Тачылоўскім у 1783 годзе. Сённяшні выгляд святыня набыла дзякуючы працы віленскага архітэктара Антона Дубовіка і выканаўцы будаўнічых прац Язэпа Раманоўскага, глыбачаніна. Адной з адметных рыс жыцця парафіі касцёла Святой Тройцы ў Глыбокім з'яўляецца рух да лепшага жыцця, які называецца рух адновы парафіі да лепшага жыцця. І мэта гэтага руху, каб усю нашу парафію, усю эту супольнасць хрысціян аб'яднаць у адну вялікую дружную сям'ю. І каб да кожнага змагла дайсці тая вестачка, што робіцца ў парафіі, чым жыве парафія. Асаблівай пашанай сярод вернікаў карыстаецца абраз Маці Божай Глыбоцкай, які знаходзіцца ў галоўным алтары касцёла. Глыбачане прыносяць свае ўдзячныя малітвы і гарачыя просьбы да нябеснай заступніцы. На сценах касцёла Святой Тройцы можна знайсці і зусім новыя абразы. На іх выявы мучанікаў. Ксяндзы Станіслаў Пыртак, Уладзіслаў Мацьковяк і Мечыслаў Багаткевіч знайшлі свой спачын ва ўрочышчы Барок, што пад Глыбокім. Яны загінулі за вызнанне і прапаведванне каталіцкай веры. На сённяшні дзень у глыбоцкай парафіі Святой Тройцы працуюць два святары – ксёндз Мечыслаў Янчышын і айцец Станіслаў Памыкала. Разам з вернікамі яны ствараюць новую гісторыю глыбоцкай парафіяльнай супольнасці. При нашым касцеле Святой Троіцы у Глыбокім існуюць ружанцовыя колкі. Гісторыя іх станаўлення пачынаецца вельмі даўно. Налічваецца іх у касцелі 14. Кожны член атрымоўвае таямнічку з свайго колка і святар абвяшчае яму інтэнцыю. І самае цудоўнае тое, што да гэтай інтэнцыі, якую прапаноўвае ксёндз Пробышч, можа далучыць інтэнцыю абсалютна любы чалавек. З верасня мінулага года у нашым касцёле дзейнічае група па вывучэнню Бібліі. Кожную пятніцу пасля работы людзі розных узростаў, прафесій, сацыяльнага стану прыходзяць у клас і вывучаюць Біблію. 19 мая на свята спаслання Духа Святога дзеткі з Глыбокага прынялі першую святую камунію. Да гэтага сакраменту яны рыхтаваліся ажно 2 гады, прыходзячы на заняткі па рэлігіі і наведваючы набажэнствы. Прыняцце святой камуніі ў першы раз – гэта радаснае свята, якое разам з дзецьмі раздзяляе уся сям'я. Мы очень ждали этот день, мы готовились очень к этому дню. Мы ждали 2 года, когда уже наконец. Мы очень рады, очень счастливы, что этот день наступил, что мы постараемся нести этого Иисуса Христа в нашем сердце на протяжении всей жизни. Перад самой святой імшой адбылося благаслаўленне дзяцей. Цікава, што гэта зрабілі не святары, а самі бацькі, пажадаўшы сваім дзецям Божых ласк і Божай падтрымкі на жыццёвай дарозе. Я сегодня радостная была. Я очень ждала этого большого праздника. Мне помогала готовиться сестра Анна. Но она добрая, хорошая и учит нас всему, что надо знать до первой коммунии. Этот праздник очень большой и хороший. Я первый раз приняла тело Божие и буду идти с ним по житті. Хлопчыкі і дзяўчынкі перад святам першай камуніі прыступалі да споведзі, каб годна прыняць цела Хрыста.
У руках у дзетак свечка. Яна сімвалізуе Божага Сына, які з'яўляецца святлом на жыццёвай дарозе. Вельмі часта бацькі захоўваюць свечку ад самога хросту дзіцяці, каб потым запаліць яе яшчэ раз на момант прыняцця першай святой камуніі. Pierwsza komunia to dawier Kościoła oddać maleńkim dzieciom Boże dary, przyczaście. To zaczynanie na usie życia, do końca życia będą przyjmować Świętą Komunię, jaka będzie ich objednowywać i wieści do pełnoty i jedności z Chrystusem. Ksiądz Mieczysław заахвоціў дзетак часцей прымаць Божае цела і станавіцца падобнымі да Хрыста ў святасці. Падчас набажэнства спяваў парафіяльны хор дзяцей і моладзі пад кіраўніцтвам сястры Таццяны Данч. Варта адзначыць, што вялікую ролю ў духоўным росце парафіі адыгрываюць менавіта сёстры францішканкі сям'і Марыі. Яны займаюцца выкладаннем рэлігіі, памагаюць святарам у закрыстыі, працуюць з таленавітай моладдзю, упрыгожваючы літургію спевам і музыкай. І вось ён, той самы доўгачаканы момант. Дзеткі прымаюць у сваё сэрца жывога і сапраўднага Езуса Хрыста. Ён сам сказаў, што будзе прысутны сярод людзей у сакраменце Эўхарыстыі пад відам хлеба і віна. Прымаючы з рук святара Божае цела, дзеці адказваюць «Аман», што значыць «так», «згодны». Пасля імшы бацькі і дзеці падзякавалі пробашчу ксяндзу Мечыславу за свята. Сапраўды, сакрамент Эўхарыстыі і сакрамент святарства неразлучна звязаны між сабой. Без святара немагчымая святая камунія. Двадцать 25 коммуний детей, в которых я удельничал, которых я готовил, когда входят в зрелое życie, когда начинают разуметь, что есть добро и зло, w pierwszeniu przystępują do pierwszej spowiedzi i после zrazu w следующее woskresennie przyjmują pierwszą komunię świętą. I z tego dnia oni już sami odkazni za swoje powodziny z Panem Bogiem, za swoje życie. У сённяшнім свеце людзі імкнуцца зведаць і апанаваць новыя тэхналогіі. Многія кідаюцца ў пагоню за матэрыяльнымі дабротамі. А Езус запрашае нас звярнуць увагу на самае істотнае, на сваю душу, на яе патрэб. Ён сам сказаў, хто спажывае маё цела і п'е маю кроў, будзе жыць вечна. Пажадаем жа маленькім глыбачанам, якія прынялі першую святую камунію, і ўсім гледачам нашай перадачы, каб не збочылі з дарогі да вечнага жыцця, каб шукалі і знаходзілі жывога і сапраўднага Бога, Езуса Хрыста, нашага Збавителя.